Лукашенко забил, по-иншему не скажешь, свой самый любимый, самый амбитный проект. Просто так сказал: ай, ничего не атрымалася, рэшце, не шкада. Вось глядзім мы з вами на Лукашенко. И что бачым? Правильно, что ён недовучка, дилетант ва ўсім, за што б не браўся. Некомпетентны просто ва ўсім. От футболу і сістэмы адукацыі да прамысловасці і штучнага інтэлекту. Няма ніводнай галіны, у якой ён бы не сказаў, не зрабіў якую-небудзь відавочную дурасць. І тое, што ў выніку на гэтай дурасці былі выкінуты мільярды вашых грошай, гэта ж проста. Лічба на табло. Але кожны раз, назіраючы за гэтымі скокамі і выкрутасамі, ты думаеш, ну ёсць жа галіна, у якой ён прафесіянал. Ну павінна ж яна быць, ён жа дарослы мужик. Ён жа вучыўся, на нешта патраціў гэтае жыццё. Ну і паводле агульнай думкі, гэтая галіна сельская гаспадарка, праўда? Ён жа у нас былы старшыня калгасу гарадзец. Ну павінен хоць тут нешта разумець, так? Але не. На мінулым тыдні было ўрачыста спыненае функцыянаванне аграхолдынгу Купалаўскай. Ён будзе расфарміраваны, а прадпрыемства перададзенае ў камунальную ўласнасць. І не, гэта не проста некае яшчэ адно сельгаспрадпрыемства. Зусім не проста. Гэта асабісты праект Лукашэнкі. 10 гадоў таму ён загадаў аб'яднаць некалькі прадпрыемстваў на роднай Магілёўшчыне, каб, значыць, паказаць свету нешта такое эфектыўнае, паспяховае, сельскагаспадарчае прадпрыемства 21 стагоддзя. Загадалі ў 16-м, стварылі у 17-м і падпарадкавалі холдынг каму? Ну, дакладней, чаму? Правільна, кіраванню справамі нашага галоўнага аграрыя, хутараніна. І пайшло-паехало. Рамкі праграмы не дазваляюць расказаць усю гісторыю. Але давайте просто ўспомнім, што кіраўнік нашага эталоннага прадпрыемства Дмітрый Васілеўскі чамусьці быў знойдзены павешаным у лесе 31 сакавіка 18 года, у свой уласны дзень нараджэння. Паводле ўспамінаў блізкіх, ён месяцамі не атрымліваў зарплату. Працаваў без выходных, ездзіў па гаспадарках, збіраючы справаздачы і мяркуючы з абрывачных фразаў жонкі. Нешта ішло не так з самага стварэння холдынгу. Ну а далей толькі больш. Эпізод з абасранымі каровамі, прабачце за цытату, здарыўся якраз у Купалаўскім, у ягонай асабістай гаспадарцы, якая, нагадаю, павінна была нешта прадэманстраваць свету. Верагодна, якраз гэта. Вось гэты спосаб кіравання. Ну а далей усё як мае быць у нас. Карусель кіраўнікоў, дакладныя КДК пра тое, які там бардак, антыкрызісныя планы і, як мінімум, 200 мільёнаў рублёў выкінутыя ў бок прадпрыемства толькі за апошнія 1,5 года. 200 мільёнаў. І вынік, які і дабіў Лукашенко. Нягледзячы на ўсе планы, падзеж целятаў не быў ліквідаваны. А наадварот, вырас на чвэрць. Тэхніка да ўборкі не гатовая, а часам элементарна там. Не хапае вады. Грошы страчаны, холдынг расфармаваны. Нешта паказаць міжнароднай грамадскасці так, каб пра Купалаўскае напісаў Вашингтон Пост, прама скажам, не атрымалася. Правал, дно. І застаецца адно пытанне. Калі ён пры такой увазе заваліў і аграхолдынг, дык у чым ён ввогуле разбіраецца? Як думаеце? Напишите про гэта ў каментарах і пастаўце лайк нашай праграме, калі вы цяпер у бяспецы.